Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф і зорочки. Адным вечарам Хамф гуляў з улюбёным грузавіком на падаконніку. Неба станавілася цёмным, а на вуліцы запальваліся ліхтары. І тут святло запалілася і ў пакою Хамфа. Тата! Здароў, Хамф. Зайшоў паглядзець, што ты тут робіш. Вячэра гатова. О, здаецца, табе трэба памыць ручкі. Хамф быў яшчэ не такі высокі, каб даставаць да ракавіны, таму меў адмысловую прыступку, каб падняцца. О-оу. Што стала са святлом? Лямпачка перагарэла. Не хвалюйся, трэба проста замяніць лямпачку. Хамфаў тата быў вельмі разумны, а Хамф дапамагаў, калі тата рабіў разумныя рэчы. Хамфаў тата пайшоў шукаць лямпачку ў шафе, а Хамф дапамагаў. Ага. Можна мне аднесці лямпачку? Добра, Хамф. Хамфаў тата быў вельмі разумны. Добра, а цяпер дай мне лямпачку, Хамф. А Хамф дапамагаў, калі тата рабіў разумныя рэчы. Слухай, Хамф, патрымаеш мне ліхтарык? Хамфу падабалася свяціць ліхтарыкам. І ён такі яркі! Хамф, трэба свяціць на столь, каб я бачыў, што раблю. І Хамф пасвяціў на столь. Але гэта няпроста. Крыху лявей, то бок на столь, а не на сцяну. Выдатна. О, не, не дастаю. Хамфаў тата быў не такі высокі, каб даставаць да лямпачкі. Хамф, чакай, я думаў, ты мне дапамагаеш? Хамф прынёс тату сваю асаблівую прыступку, каб падняцца. Будзеш высокі зусім як я. Дзякуй, Хамф, гэта вельмі разумна. Цяпер тата быў дастаткова высокі, каб дастаць старую лямпачку і ўкруціць новую. Хамф дапамог мне памяняць лямпачку. О, які ён разумны пухнацік. Пэўна, увесь у тату. Яшчэ адна лямпачка перагарэла. Не, яна не перагарэла, Хамф. Святла не стала ўсюды. Напэўна, перабой з токам. Хамф не ведаў, што такое перабой з токам. Але спадзяваўся, што мама з татам ведаюць, што рабіць. Святла няма па ўсёй вуліцы. Трэба чакаць, пакуль вернецца электрычнасць. Фары на машынах працуюць. Паглядзіце, якія агеньчыкі ў небе. Гэта зоркі, Хамф. Зорнае святло працуе, тата! Але святло ў кватэры не працавала. Хамфова мама запаліла свечкі і паставіла на стол. Мама таксама была вельмі разумная. Вельмі добра.
І пасля вячэры святло не вярнулася. І Хамф падумаў, што мама з татам не ведаюць, як адрамантаваць электрычнасць. Мама, чаму агеньчыкі так віхляюцца? Не ведаю, Хамф. Яны проста любяць танцаваць. Разумная Хамфава мама прынесла свечкі, каб ён мог пакупацца. А разумны Хамфаў тата чытаў яму казку з ліхтарыкам. А Хамф дапамагаў. А потым маленькі зялёны аўтобус вярнуўся ў аўтобусны парк і лёг спаць. А святло так і не вярталася. Дабранач, Хамф. У доме без электрычнасці было вельмі цёмна. Але Хамф быў не супраць. Ён бачыў святло зорак у вакне. Можна пакінуць фіранкі рассунутымі. Мне падабаюцца зорачкі. Добра, Хамф. Дабранач. Электрычнасць вярнулася, святло зноў працуе. І зноў дабранач, Хамф. І зноў дабранач, тата. Разумныя Хамфавы тата і мама ўсё ж такі адрамантавалі электрычнасць. Дабранач, зорачкі. Дабранач. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай.